Вітаем спадарства. Гэта апошняя праграма з цыклу палітычных дыскусій, прысвечаных палітычнай кампаніі выбары 2015 у Беларусі. Гэтая палітычная кампанія завяршаецца праз некалькі дзён, трывалая на практычна некалькі месяцаў. По-рознаму можна ацэньваць актыўнасць у гэты час, палітычную актыўнасць у Беларусі, але тым не менш застаецца фактам, што пытанні важныя перад нашай краінай уздымаліся, грамадзяне шукалі на іх адказы, палітыкі сустракаліся з выбарцамі, спрачаліся паміж сабой, былі нават разборкі і абвінавачванні ўнутры апазіцыі. А сёння з нашымі госцямі мы хочам паставіць кропку на гэтай палітычнай кампаніі. Дмітрий Гурневич, я, Павел Мажейко, у ближайшие 40 хвилин будем працаваць в этой студии. Я рад вітаць сённяшніх гостей. Олесь Пелецкий, журналист Еврорадио. Вітаем. Добрый день. Экономист Дмитрий Крук. Добрый день. Політичний аналітик Белопан Александр Класкowski. Вітаем. И политолог Сергей Николюк. Вітаем. Вітаем вас. Спадарства, давайте перейдем до першага пытання. Наколькі, Олесь, на вашу думку, гэтая палітычная кампанія змагла актывізаваць наше грамадства? Наколькі яны пачалі шукаць адказы на тыя пытанні, якія ставілі і палітыкі, у тым ліку, і журналісты, аналітыкі, палітолагі? Ну, можна параўноўваць з мінулымі кампаніямі. Мне даводзілася працаваць не толькі падчас гэтай кампаніі, таксама працаваць журналістам падчас кампаніі 2010 году. І відавочна, што грамадства не зацікавілася тым, што прапанавала апазіцыя, што прапанавалі іншыя кандыдаты. То бок, на мою думку, цікаўнасць у грамадства да палітычных падзей, которые адбываюцца падчас гэтых выбараў, выбарчай кампаніі, яно значна меншае, чым у мінулыя разы. Але разам з тым, для мяне, як для журналістыкі працуе на выбарчай кампаніі, было нечаканасцю, наколькі, напрыклад, да той жа Таццяны Караткевіч была цікавасць людзей, колькі людзей падпісваліся, ставілі подпісы за яе кандыдатуру. Бо гэта чалавек абсалютна новы у апазіцыі, але за кароткі час яна здолела стаць фігурай. Ну, гэта сведчыць з аднаго боку пра слабасць нашай апазіцыі, а з другого боку, што людзі ўсё ж такі заўсёды, негледзячы на нейкія ўнутраныя падзеі ў апазіцыі, заўсёды гатовыя падтрымаць нейкую альтэрнатыву. Спадар Николюк, на ваш погляд, ці атрымалася звярнуць увагу на праблемы, звярнуць увагу людзей на праблемы, якія ёсць у нашай дзяржаве, і тых кандыдатаў, якія дайшлі ўжо да дня галасавання, і таксама палітыкаў, якія в той ці іншы спосаб бралі ўдзел у выбарчай кампаніі, але не былі зарэгістраваны кандыдатамі. Як вы лічыце? Ну, я, так как сам себя называю политологом, то ко мне в последнее время, конечно, часто обращаются по вопросам выборов, и у меня вообще стандартный ответ, что я выборами не интересуюсь. Не интересуюсь в том плане, что выборы в Беларуси уже давно не являются событием. То есть тем событием, когда мы скажем, вот прошли выборы, вот изменилось то-то, то-то, да? И тем не менее, когда мы уже на 20-летний период смотрим, мы видим, что каждый выбор – это некая реперная точка. Она как бы фиксирует определенные изменения, которые накапливаются. И вот сегодня я могу смело утверждать, что главное изменение, которое произошло, допустим, в самой модели белорусской, это смена социального контракта. Мы почти 20 лет жили в условиях контракта «лояльность в обмен на доход населения». Этот период закончился вообще в рамках этой модели. Але ці не падаецца вам, што выборы і выбарчай кампаніі не имели никакого ўплыву на... Сами выборы, по большому счету, нет. Но вот сейчас власть, собственно, она объявила об этом в Новый год. Господин Лукашенко в своем обращении сказал, что у нас новый социальный контракт. Это выборы в обмен на выживание. Собственно, этому посвящена его первая часть его программы. Там прямо об этом говорится. Я гарантирую вам выживание, вы должны меня поддержать. И последние данные социологических опросов показывают, что тот потенциальный его электорат, то белорусское большинство, на данный момент этот новый контракт приняло. Как будут развиваться события потом, это уже другой вопрос. Дякую вам. Спадар Дмитрий Крук, на вашу думку, адбылася дыскусія змястоўная па тых пытаннях, якія ўздымалі кандыдаты. Магчыма, вы таксама і ў прэсе, у сустрэчах з аналітыкамі. Ці ўсё ж такі гэта было на ўзроўні мінімальнай зацікаўленасці? Ведаеце, мой адказ будзе хутчэй не, чым так. Ну, першае галоўнае дасягненне, тое, што мы маем сёння,
То, што амаль усе і кандыдаты, і экспертная супольнасць вызналі, што тая эканамічная мадэль, якую мы маем, яна дасягнула свайго піку. І што мы сапраўды павінны... Але піку ці не сапраўды. То тым больш гэта павінна было выклікаваць, ведаеце, і эмацыйныя дэбаты, піку я маў дыскусіі. на ўвазе, што ўсё, яна не можа больш існаваць, так, што яна не можа больш генераваць эканамічны рост. Гэта істотная праблема. І што зараз, ну вось, калі спрабаваць глядзець на праграмы кандыдатаў, калі глядзець на праграму, напрыклад, Александра Лукашэнкі, то маё разуменне, коротка яго можна сфармуляваць, гэта спроба касметычнага ремонту той сістэмы, якая была, і выкарыстоўваючы тэзіс спадарання Кулюка, я б сказаў, што гэта прапанова нового сацыяльнага контракту, але ж хутчэй не выжывання, а з пункту гледжання дабрабыту мы пераключаемся на забеспячэнне то, каб гарантаваць нейкую бяспеку. Вось я б сказаў, бяспека, галасуем, а за мяне я гарантую бяспеку. Гэта прапанова нового сацыяльнага контракта. Але бяспека не толькі ў сэнсе эканамічным, так? Так, хутчэй у фізічным сэнсе. Вось гэта тое, што прапануецца, тое, што ёсць. Напрыклад, калі глядзець на тое, аб чым казала спадарня Караткевіч, так, яна даволі шмат казала аб недахопах існуючай мадэлі, але ж у сваіх прапановах, у маім разуменні, яна больш канцэнтравалася на такіх момантах, якія больш сацыяльна прыцягваюць, якія больш цікавы для людзей, але ж не ў поўнай меры, не ў поўнай ступені адлюстроўваюць сапраўды стратэгічныя праблемы, з якімі мы стыкнуліся сёння. Судар Александр Колсковскі, ваша ацэнка, што новага, ці было нешта новае ў этой кампаніі? Ну, калі казаць коротка, то, па-першае, народ спіць збольшага. Усе гэтыя жарсці, гэта буры ў шклянцы вады. Вось тое, што ламаюць дзіды прыхільнікі дзвюх гэтых стратэгій, я б іх і стратэгіямі не называў, ці ва ўсякім разе гэта стратэгіі самавыжывання асобных апазіцыйных груп. То бок шклянка вады гэта... Гэта маленькая Апозіцыя. частка палітызаванай публікі, гэта тыя, хто ў Фейсбуку, і смешна рабіць высновы, што калі ўсе мае сябры ў Фейсбуку супраць дыктатуры, значыць, заўтра дыктатура зваліцца. Ці спалохаецца ігнору гэты дыктатар і на лета дасць нам выдатныя справядлівыя выбары, вось тады мы ўсе аб'яднаемся. 20 гадоў мы чуем гэтыя казкі, нічога не адбываецца, і на сёння, як ні прыкра гэта казаць, проста ўвогуле вось гэта схема ўлада versus апазіцыя, супраць апазіцыі, яна няслушная. Гэта было у пэўнай ступені слушна для 90-х гадоў. Сёння апазіцыі, як гульца, на палітычным полі Беларусі няма. Абедзве стратэгіі слабыя, я магу раскласці па палічках, але не буду злоўжываць часам. Фактычна для Лукашэнкі вось гэтая кампанія справа тэхнікі. Самае цікавае будзе пасля 11 кастрычніка. Вось там чакаюць выклікі, бо трэба рабіць праз не хачу нават нейкія рэформы, бо іначай грошы не дасць спадарня Крысціна Лагард, з которой у Нью-Йорку ён сустракаўся вось днямі. Тым не менш, на працягу апошніх 2 дзён у нашай студыі, зрэшты, на вашых месцах былі і палітычныя лідары. Апазіцыйная Беларусі была учора Тацяна Караткевіч. Гэта людзі прадстаўлялі розныя візі, скажем, развіцця і Беларусі, развіцця таго шляху перамен, які мае быць у Беларусі. Хто асабіста вас, скажем так, прыемна ўразіў, да каго найбольшай сімпатыі, натуральна, як аналітыка, так? Хто за сабой, скажем, здольны і павесці таксама і грамадства беларускае? Алесь. З тых, каго мы бачылі ў студыі днямі, ну... Усе апошнія 20 гадоў. Мяне, ну, не тое, каб уразілі, але здзівілі, напэўна, ўсе гэтыя людзі, бо так з калегамі жартуем, што калі падчас мінулай выбарчай кампаніі апазіцыя перасварылася пасля выбараў, то зараз яна сварылася на нашых з вамі вачах яшчэ да выбараў. Ну, гэта, конечно, нечакана, і все думалі, што апазіцыя якімсьці чынам скарыстаецца, захавае твар, і, на мою думку, не атрымалася гэтага зрабіць. І вось таму цікава насамрэч, якім чынам ці дэмакратычныя сілы будуць дзейнічаць пасля выбараў, ці змогуць яны неяк аб'яднацца, неяк далей дзейнічаць. Александр, ласка. Я б хацеў нагадаць аксіёму, што палітыка гэта мастацтва магчымага. І вось калі адкінуць усе гэтыя ярлыкі, хто там агент, хто не агент, хто сапраўдны і несапраўдны, хто маральны, а хто не маральны. Цікава, што маралісты ў 10-м годзе здавалі гэтыя ксеракопіі ўсе і гулялі паводле сцэнару уладаў. Тады гэта было нармальна. Сёння ўжо, аказваецца, яны сталі вялікімі маралістамі, бо праляцелі як фанера над Парыжам. То яны паўдзельнічалі, селі ў галёш, цяпер яны байкот таксама. Вось, дарэчы, пытанне, чаго дамагліся? Крычалі, што ў 12-м годзе байкот адбыўся, мы перамаглі фактычна на выбарах 12-го года ў парламент. І што яны атрымалі? Улада зрабіла адну выснову, і яна забараніла ў байкот, і само слова байкот, агітацыю, загнала далей яшчэ ў кут. Дык вот,
Это Палітыка мастацтва магчымага. З гэтага гледзяшча можа Лябедзька лепшы аратар, можа Статкевіч лепшы прамоўца, але яны збіраюць 200 чалавек, крычаць у мегафон і тут жа пратакол на іх пішуць. Выходзіць Караткевіч, і яна звяртаецца, можа трошкі завучана, але яна на 2 мільёны як мінімум працуе аўдыторыі. Вось да пытання, у каго шырэйшая аўдыторыя? Шансы гэтай стратэгіі гэта асобнае пытанне. Спадар Сергей Николюк, вы сказали, что выборы для вас не цікавыя, як падзея, але тыя людзі, якія, прынамсі, у гэтай палітычнай кампаніі, бо так мы называем гэтыя выборы, паколькі механізма няма змены ўлады, вас асабіста? У нас достаточно жесткая электоральная структура. Она практически не меняется за 20 с лишним лет. Я уверен, что Короткевич, и это показывают опросы, сегодня может собрать фактически все голоса оппозиционного электората. Это примерно ваша жонка, вы написали пресловутый артикул, абсолютно верно. что ваша Это те жонка могла так знаменитые 25%. Вот она сегодня одна воспринимается там как демократический кандидат, и опросы показывают, что она может собрать 25% голосов. Это от опрошенных. Ну, дальше возникает момент явки. Явка в этот раз будет, конечно, пониже, и в первую очередь явятся, конечно, сторонники Александра Григорьевича. Да? То есть явка от реального голосования может у нее быть и поменьше. Но структура общества не изменилась, и эти же люди готовы поддержать демократического кандидата. Добре, скажите, от пасля выбораў, што зробіць апозіцыя, стане апозіцыя нешта зрабіць з гэтымі вось славутымі 25%? В тым сэнсе, ці вы адчулі, што ёсць нейкія кандыцыі, нейкі такі стан, нейкія памкненні аб'яднацца разам, ці выступіць з адным пасылам? Я думаю, первое, что необходимо сделать оппозиции, это избавиться от мифологического представления о белорусском обществе. Оно начиналось еще с самого начала. Мы помним замечательную книгу, как там президент, какой у нас был? Выпадковый президент? Да. Что, мол, на самом деле Александр Григорьевич это именно наш президент, президент нашего большинства. Но вот как отмечалось с самого начала, дело в том, что мы ведь на переломе, он еще в 2006 году произошел тренда белорусской модели. Белорусское общество в целом еще это не осознало. То есть, ну, ухудшило что-то, так у нас в 2011 году ухудшалось, потом улучшилось, значит, оно снова улучшится. Но то, что ситуация будет постоянно ухудшаться, это тренд уже развития общества, это еще не понимает. Я думаю, это произойдет года через 1,5-2. И будет формироваться потихоньку новая ситуация. Осознает ли ее оппозиция? Сегодня нету политического в Беларуси. И сама, это вот об этом говорил Александр, ошибочно рассматривать события в Беларуси, главное событие, как противостояние власти и оппозиции. События будут развиваться по совершенно другим сценариям. Мы вспомним перестройку. Какая оппозиция ее сделала? Да? Но тут возникнет самое главное, когда произойдут важные события, окажутся ли люди способные запустить новые процессы. Тут есть проблема. Дмитрий, вы як эканаміст у першую чаргу, вас хтосьці ўразіў прыемна з тых людзей, напрыклад, сваёй эканамічнай альтэрнатывай, пісьменнай. Зразумела, што пасля 11 кастрычніка яна не войдзе ў жыццё, але прынамсі на ўзроўні ідэяў. Не, вы ведаеце, не. Хутчэй за ўсё, усе паводзілі сябе даволі прадказальна. Спадар Лукашенко, ён казаў аб дасягненнях, і асноўная частка гэтых дасягненняў она адносіцца да перыяду амаль 10 год таму. Спадарня Тацяна, она больш казала аб тым, аб слабых месцах той мадэлі, якая існуе, ну і выказвала прывабныя для грамадскасці ідэі, як гэта можна наладзіць, як гэта можна палепшыць. Таму у цэлым я бы характарызаваў, што парадак дня эканамічны у абмеркаваннях гэтых выбараў, ён больш адпавядаў, ну, напэўна, 90-м гадам, як казалі спадары Николюк і Класкоўскі, што сённяшні парадак дня, ён істотна змяніўся. Але ж мы ўсё яшчэ узнаўляем тыя базавыя ідэі, якія дамінавалі ў 90-е, і спрабуем, бо яны прывычныя нам, бо мы прызвычаіліся да іх, і спрабуем па такім шаблонным правілам далей дзейнічаць. Алесь, вы, як журналіст, ну, часто сустракаецеся непасрэдна з галоўнымі гульцамі, скажам, нашай палітычнай сцэны. Мне цікава ваше меркаванне. Тацяна Караткевіч, гэта новы вобраз у нашай палітыцы. Вобраз нават не персанальны маю на увазе, але наогул нейкі новы тренд, скажем так. Ці ўсё ж такі яе час яе ідэй пасля 11 кастрычніка скончыцца? Пытанне цікавае.
У 2010 годзе, на мою думку, ўжо быў падобны кандыдат, гэта быў Алесь Михалевич, якого прыкладна за тое ж крытыкавалі тады, за што зараз крытыкуюць Тацяну Караткевіч. Памяркоўнасць, адсутнасць рэзкіх заяваў. Узгадаем, Михалевич не клікаў на плошчу ў апошні момант толькі. Там і сам прыйшоў, я бачыў яго там, як ён сыходзіў, там літаральна паўгадзінкі. Таксама Тацяна Караткевіч зараз. І у гэтым плане гэта не новы тренд. Новы тренд у тым, што гэта жанчына. І гэта вельмі цікавая з'ява, бо жанчына гэта па вызначэнні не можа быць агрэсіўнай, па вызначэнні не можа бегчы на барыкады, гэта спакой. І я здзіўлены, бо шмат хто з людзей палітычных, на мою думку, з майго атачэння, з людзьмі, з якімі прыходзіцца размаўляць па працы, яны да Караткевіч ставяцца вельмі пазітыўна, а я б ніколі не падумаў. То бок, з аднаго боку, гэта, вядома, нельга сказаць, што это абсалютна новы чалавек. З іншага боку, гэта, на мой погляд, цікавая з'ява ў беларускай палітыцы. Раней такого дакладна не было. Александр, Я хочу два слова яшчэ дадаць. Нічого нового практычна няма. Гэта ідэя трэцяй сілы. Яе мусіруюць ужо, можа, 10 гадоў ці болей. Там у свой час Александр Ярашук. Фактычна Александр Казулін спрабаваў у 2006 годзе. У пэўнай ступені Михалевич у 10-м. Маўляў, адбудавацца ад гэтай традыцыйнай апазіцыі са шлейфам паразаў, з адмоўным іміджам і нешта такое. Але не атрымліваецца. У Беларусі біпалярная такая сапраўды палітыка, і ўсё адно. Або цябе зробяць усё адно пятой колонной будут мочить по полной программе, або ты мусишь подписать домову с дьяволом. Але ціна выиграла от гэтага, адмовіўшыся ад такой шляху мирных пирамид. Ад такой рыторыкі радыкальнай ціна выиграла, адмовіўшыся, яе каманда таксама. Лічу, што ў сённяшніх умовах так, у палітычным сэнсе. Калі гэтыя людзі хочуць, калі є каманда і яна хоча займацца палітыкай, то радыкальныя заявы зараз у Беларусі рабіць просто людзі не зразумеюць. Сацыялагічнае даследаванне з Лукашенко мы ўжо узгадвалі ты лічбы на днях, там каля 40%, скажем так. Вядома, што, канешне, рэшта это не абавязкова мусіць быць за апазіцыю, але ці пратэстны электарат ён не ёсць вось такім авангардам, актыўным ядром людзей, которые могуць здзейсніць перамены? Мяркую, што на сёння не. Таму што, ведаеце, рэйтынг апазіцыйных партый, ён значна ніжэйшы, гэта сапраўды такое гета. Чым вось гэта частка грамадства, недзе 20-25%, якія прынцыпова дэкларуюць нязгоду з палітыкай Лукашэнкі. Але многія з іх з шэрагу прычын не хочуць падтрымліваць сённяшнюю апазіцыю, бо яны не бачаць у ёй сапраўднага гульца, не бачаць нейкага актара, здольнага ажыццявіць гэтыя перамены. У гэтым сэнсе сітуацыя такого зачараванага кола. Я калі пытаўся пра ці это новы тренд, меў на ўвазе яшчэ і тое, ці мы, скажам, пасля выбараў, пасля дня выбараў зможам, я не ведаю, сказаць ці пабачыць, як гавораць да пабачэння, скажам, Сергею Калякіну, старым лідарам апазіцыі, да? Анатолію Лебедзьку, зноў жа Некляеву, зноў жа Статкевічу таму. То есть моладзь прыходзіць, новыя ідэі, крэатыўныя... Дзе тая моладзь? Вось глядзіце, прыклад Народнага фронту. Яны нядаўна ладзілі з'езд, яны проста не змаглі абраць кіраўніцтва, бо, груба кажучы, няма з каго. Хай сойм кіруе. Гэта такая дэградацыя, вось маргіналізацыя арганізацыі канкрэтнай. Тое ж самае ў іншых арганізацыях. Сёння вось гэта апозіцыйная дзейнасць, яна стала ірацыянальнай для многіх людзей, таму што у людзей адно жыццё, яны яго хочуць пражыць, ведаеце, у сённяшняй сітуацыі, іншага жыцця не будзе. Яны разумеюць, што лбом у сцяну тараніць, гэта хутчэй лбу будзе кепска, чым сцяне. Добра, спадар Николюк, то што, мы будзем назіраць все ж такі больш такую спробу, я не ведаю, як это назваць, дамаўляцца ці той же самы кантракт, пра які вы кажаце, дэмакратычных сіл з уладай, спробу конструктивной оппозиции. Конструктивной, то, что сегодня все критикуют. Это вот все ж таки... то, что я здесь наблюдаю, и то, что вы мне задаете вопросы, это вот наш классический миф, да? Вы продолжаете искать решения в области противостояния власти и оппозиции. А родится ли новая оппозиция, объединится ли она? О чем говорит Александр Григорьевич в своей программе в начале? Он боится революции. Там прямо ведь об этом и сказано, что если не мой путь, то путь революции. И все его усилия направлены на предотвращение революции. И отсюда такая популярность слова «стабильность». Стабильность, сохранить стабильность – это то, что будет противостоять революции. Но сам Александр Григорьевич и своими действиями готовит революцию. В первую очередь неадекватностью. Вот тут в экономической политике экономисты очень много расскажут.
У нас сильнейшие вызовы, перед которыми стоит страна. Такого не было никогда. Что предлагает нам весь этот год власть? Одним словом, усилить дисциплину. Да? Вот там коррупция, вот там какие-то тунеядцы, вот мы сейчас гайки. Дисциплину усилим. Александр Григорьевич жертва своих успехов 94 года. Ну, добре, але ми кажемо, ці можна щось суподставити. Задача оппозиции сегодня – готовиться к революции. Не готовить ее готовить невозможно, а готовиться к ней. Вот, чтобы не получилось, как в 90-е годы, когда действительно произошла революция в обществе, оказалось, они к этому не готовы. А кто и как будет голосовать? Ты сам себе суперечиш. Ты сказал, что треба отойти от схемы улады оппозиции, а теперь кличешь их на баррикады. Я извиняюсь, вот я принципиально сказал, не готовить революцию, а готовиться к революции. Мне кажется, никакой революции не будет. Только таким образом меняется такая власть. И поэтому я буквально последнюю фразу. Был такой Милюков, лидер кадетов, да? Который, уже находясь в эмиграции, сказал, а когда пришла революция, у Ленина все оказалось готово. Организация, идеи и лозунги. Но все 20 лет Владимир Ильич сидел в библиотеках. И оказалось, все готово. Чи є, сподар Дмитрий, альтернативу ленінському шляху? Маю на увазі, ці, може економіка настане таким імпульсом у певному сенсі? Чи тільки справді ленінський шлях? Ні, бо це цілком якби обґрунтований відказ. Калякин сегодня Ленин. Причем здесь это? Революционная ситуация ведь не Лениным была создана. Що стане імпульсом до революції? Або ці стане економіка, худший? Не упевнений, що стане економіка. Так, економічна ситуація, на мой погляд, вона поліпшатися не буде. Казати об каких-то там масштабних кризисах, на мой погляд, гэта на парадку дня сёння не стаіць і на бліжэйшую перспектыву, але ж асноўная праблема тое, што тая стагнацыя, якую мы насамрэч маем уже 10 там 5 апошніх гадоў, яна будзе даволі працяглай. Вось гэта вялікі выклік. І некая усталасць ад гэтай стагнацыі, усталасць ад жабрацтва, яна назапашваецца. І, як мне падаецца, гэта вельмі вялікі выклік. Ну, давайте на хвіліну глянем на Грэцыю. У Грэцыі самыя буйныя пратэсты, яны былі не на пачатку, калі пачаліся рэформы, згодненыя з Міжнародным валютным фондам, а калі назапашылася вось гэтая усталасць. Калі ўжо 2, 3, 4 гады яны трывалі вось гэтай сітуацыі. А з гэтага пункту гледжання эканоміка, так, яна можа быць нейкім імпульсам, але тое, што яна аўтаматычна пераключыцца в нейкую сацыяльную незадаволенасць, сацыяльныя пратэсты, не ўпэўнен. Якраз такі тут мы можам узгадаць ідэю спадарання Кулюка, што ёсць новы сацыяльны кантракт, і пакуль ён большай часткай грамадскасці ўспрымаецца. Добре, я хочу... Я хочу нагадаць, ось одна з версій, чаму перасунулі выбары, каб хутчэй іх правесці, таму што грошы патрэбны тэрмінова. Пытанне было месяц толькі, по-моему, перасунули, калі я не помыляюся. Тым не меней, каб до конца года дамовіцца з тым же МВФ. Лікі дзе на дні атрымліваецца, так у нас? Тым не меней, вось Лукашенко цяпер у Нью-Йорку, думаеце, ён просто, каб з трыбуны там выкрываць амерыканскі імперыялізм? Галоўная сустрэча гэта вось ціхая, мала прэсай заўважаная з кіраўніцай МВФ. І пасля выбараў ужо ўсё запланавана. Закладзены рэзкі рост камуналкі, гэтак далей. Пачнуцца, па-беларуску будуць рабіць, шокі будуць, рэформаў сапраўдных не будзе. І гэта будзе выклік для грамадства. Тут пытанне ўжо ў мяжы цярпення беларусаў і гэтак далей. Алесь, дарэчы, вось на сваім аккаунце ў Фейсбуку вы пісалі, што сустрэча, дарэчы, з Крыстін Лагард, это падзея года. Чаму, на вашу думку, вось звычайная сустрэча, што яна можа змяніць для Александра Лукашэнкі? Бо яна не адна вырашае таксама ж выдзяленне крэдытаў. Ну, не зусім звычайная. Па-першае, яна адбылася ў Нью-Йорку, куды кіраўнік Беларусі, ну, напэўна, не вельмі часта ездзіць. І гэта ён да яе паехаў. Ён паехаў да кіраўніцтва Міжнароднага валютнага фонда, каб асабіста там размаўляць, не паслаў міністра. На мою думку, гэта засведчыць аб тым, што яму гэта вельмі трэба. Яму гэта вельмі трэба. Тое, што гэта не вельмі паказваюць у дзяржаўных СМІ, што на гэтым не канцэнтруецца ўвага, падкрэслівае важнасць гэтай падзеі. То бок чалавек... Стараецца схаваць это хутчэй, так? Вядома, ну, прыхаваць, не акцэнтаваць на гэтым увагу. Таму што людзі, беларусы, грамадзяне, яны разумеюць, што няма грошай у краіне. Яны кожны дзень ходзяць у краму, яны атрымліваюць заробкі, яны разумеюць, што цяжка. І калі прэзідэнт краіны раптам яшчэ кудысьці там у нейкі Нью-Йорк, які ён ненавідзіць, едзе фактычна па грошы, то можна зразумець, што справа швах. І, на мою думку, гэта вельмі важная падзея. У Маскву, калі ведаеце, вось Кабякоў паедзе, а не Лукашенко, таксама, напэўна, па грошы.
Яшчэ один момант. Многае вырашаецца за кулісамі. Калі казаць пра гэты крэдыт МВФ, будзе вырашальнае слово за штатамі і кансалідаваны голас еўразвязу. А вы бачыце нават тое, што на паверхні і Вашынгтон, і тым болей еўразвяз, яны ідуць усё ж такі на паляпшэнне дачыненняў. А чым кіруецца? Што вось мэта, на ваш погляд, такого збліжэння? Геапалітыка працуе ўжо не апошні дыктатар Лукашенко, ён ужо міратворец, і ўвогуле сёння галоўны вораг Пуцін, трэба яго спыніць, і дзеля гэтага можна ісці на нейкія хаўрусы з не самым кепскім аўтарытарным кіраўніком. Таму, дарэчы, смешныя гэтыя вось спадзевы апазіцыі, што зараз мы зробім дэлегітымацыю, сапсуем, ён дарэмна валійскі ў Еўропу там збірае і гэтак далей. Ужо, ў прынцыпе, ўсё вырашана, калі надта па галовах не будуць біць, а плошчы ж не будзе, то ўсё будзе тип-топ і пойдзе далей. Як не прыкра, але ўжо фактычна выходзіць рэжым вось з гэтай ізаляцыі па выніках выбараў. Спадар Сергей, што можна ў гіпотэтычным сэнсе выйграць ад такого гульца, як Александр Лукашенко? Значит, еще раз, каждый о своем, я о блохах, да? Значит, то мы разбирали, когда оппозиция у нас изменит ситуацию в стране, то, значит, общество ли выйдет ли оно на улицы, изменит ситуацию в стране. Так никогда тут не было. Как меняется ситуация в стране? И вот в связи с этим вернемся к МВФ. Вся суть этой системы — концентрировать ресурсы и их распределять. И пока ресурсы есть, что распределять, и пока они растут, сама по себе эта власть достаточно консолидирована, и ничего с ней сделать нельзя. Проблемы начинаются тогда, когда во власти кончаются ресурсы. Вот, або яшчэ іншы варыянт, калі той, хто дае гэты крэдыт, ставіць пэўную умову. У Лацінскай Амерыцы так было, давалі крэдыты, рабіце рэформы, калі ласка. Вот, а если еще Лукашенко запустит реформы, то он ускорит все эти процессы развала, как запустил Горбачев, да? Вот просто посмотрев на Россию, она немножко более открыта, да? И мы видим, как, когда пирог сократился, ресурсный, как начинается борьба внутри кланов, да? Ну, просто каждый день видно. В Беларуси идет то же самое, только мы это не замечаем. И люди выйдут на улицу не для того, чтобы ослабить власть. Вначале ослабится власть, а потом люди выйдут на улицу. Так было в перестройку, так было и ранее. И вот это главная проблема – ресурсы. И поэтому прав Александр, вот мы едем сами, мы встречаемся, мы ищем их где угодно. Это проблема. Я хотел бы зразумець вот пытанне прызнання выбараў у той ці іншай ступені вынікаў легітымнасці Александра Лукашэнкі. Для нас гэта все, што з аднаго боку мы трацім сапраўды вот этот статус, да, там апошняй дыктатуры і гэтак далей, з другого боку мы нешта здабываем, я так разумею. Увогуле легітымнасць, ведаеце, гэта дыскусія схаластычная, таму што, груба кажучы, легітымнасць, калі вось народ прымае, цярпіць нават гэту ўладу, яна легітымная. Так, але мы кажам тут пра... Міжнародная легітымнасць, нават калі дзейнічалі санкцыі, амбасадары заходнія прыязджалі і гэтаму дыктатару уручалі даверчыя лісты. Вось вам усё пытанне легітымнасці. Чаму тады так змагаецца, скажем, частка апозіцыі менавіта? Для апозіцыі гэта штучнае пытанне, але трэба ж нешта дэклараваць, па-першае, і па-другое, калі сарваць нармалізацыю дачыненняў, то застаецца ніша для гэтай умоўна радыкальнай, яна толькі вербальна радыкальная апозіцыя. Таму што калі санкцыі, калі канфронтацыя, калі ізаляцыя, тады гэта рыторыка запатрабаваная. Калі тренд на нармалізацыю, то тады гэтыя людзі канчаткова выпадаюць з працэсу. І вось, разумееце, я, можа, непапулярную рэч скажу, але для Беларусі чым мацнейшыя ўсё ж такі повязі з Еўропай, нават пры цяперашнім недэмакратычным рэжыме, гэта лепей, чым калі сцяна ізаляцыі, калі Пуцін прыпірае да стенкі. Бо ён не адну, а дзве і тры базы паставіць і выкруціць рукі, і ўвогуле пакіне чырвона-зялёны сцяг і зробіць нас калоніяй канчаткова. Кажуць, калі невядома, пра што вядзецца гаворка пра грошы. Ці, Дмітрый, сапраўды тут эканамічная стаўка можа больш важная, чым геапалітычная. У тым ліку для Захада, бо мы ведаем пра тое, што так, крытыкуюць заходнія эліты Александра Лукашэнку, крытыкуюць урады, крытыкуюць палітыкі, Еўрапарламент, але калі даходзіць да вырашэння важных пытанняў, усё роўна яму паціскаюць руку, еўрапейскія краіны гандлююць на ўзроўні ўрадаў, Галандыя выступае за правы чалавека, за падтрымку, але тым не менш, там, з Роттердамам, аказваецца, у Беларусі вельмі добрыя адносіны, там, мільёны даляраў, сотні мільёнаў. Не, вы ведаеце, на мой погляд, менавіта зараз дамінуе палітычны кантэкст і кантэкст вызначэння таго, як будзе развівацца краіна далей. Таму што патрэба ў грошах, она не такая вялікая, як яна была нават год таму, і нават можна сабе уявіць, што не атрымаўшы крэдыта не ад МВФ, не ад Расіі, ці там ад Еўрапейскага банка, Еўразійскага банка развіцця, што мы зможам забяспечыць больш-менш стабільнае развіццё там на працягу 1-2 гадоў. Я маю
маю на ўвазе вось тое, што мы маем зараз такую працяглую рэцэсію. Гэта магчыма. А грошы не так тэрмінова трэба зараз. Зараз менавіта вырашаецца, што будзе далей уяўляць сабой беларуская эканоміка, таму што, як я казаў, на мой погляд, вельмі вялікае дасягненне, што сёння ёсць кансэнсус, па меншай меры экспертнай супольнасці, што далей у такім стане беларуская эканоміка існаваць не можа. Ее трэба рэфармаваць. І з гэтага пункту гледжання тое, што ўлады зараз з'яўляюцца найбольш актыўнымі і найбольш актыўна ужываюць гэта чароўнае словазлучэнне структурнай рэформы, гэта даволі такі істотны паказчык. Добра, але як быць з той тэзай, якую сказаў Сергей Николюк, што любыя рэформы будзе азначаць любые змены будут означать для Лукашенко, ну, магчымы конец. Менавіта за гэта ідзе барацьба. Якой будзе склад, якім будзе склад рэформы? Так, менавіта об этом зараз ідзе гаворка. Минутку. Вы знаете, какая тут точка перелома, как показывает история? Это когда в обществе и в элите созревает то, о чем сейчас говорилось, когда возникает формула «так жить нельзя». Да? Я думаю, что большинство белорусов это разумеет. Больше не надо. Пока еще так жить можно, вот, и все хорошо. Доллары не поменяли все и еще. когда это во власти возникает, так жить нельзя. И вот тогда запускается процесс. Но когда вы запускаете динамику, да, вы приглашаете хаос. МВФ требует реформ, да? У нас нету толком институтов рыночных и так далее. И вот эти реформы запускаются, вы сказали А, потом пошло Б. Потому улада не мае выбору. Да. Проводят И реформы, вот конец для улады. жертвой. Не проводят реформы, что? Запустил реформы, да? А они пошли своей стороной. Лукашенко не Горбачев. Давайте начнем с этого. Абсолютно. Ну и Сонечная Беларусь, это не Советский Союз тых часов. Горбачев так, он хотел полепшить коммунистычную систему, але все ж таки он был новатором. И он там протягивал руку гэтым проклятым американским империалистам. Лукашенко он нават днями с трибуны ААН зноў их клеймаваў, казаў, на что вы там забили Саддама, Каддафи и іншых сяброў ягоных. И гэтак далей. То бок, гэта іншая абсолютно ментальнасць. Ён, натуральна, каб атрымаць гэтыя грошы МВФ, будзе імітацыя. Один раз жа, грубо кажучы, пракінули уже МВФ. Атрымалі 3,5 мільярды, шмат чаго абяцалі, амаль што нічого не выканалі. Замежнікі будуць зараз ціснуць, але ўсё адно это да апошняга будзе выслізваць і адсякаць хвост за несколько разов. Дмитрий, вы еще так реплику подиктовали, и Олесь. Реплика, на мой погляд, будзе по-іншаму ў адносінах з МВФ, бо тая праграма МВФ таксама навучыла шмат чаму, і тое, што яны патрабуюць зараз, гэта як яны, цытую, мы хацім падтрымкі рэформ на самым высокім узроўні. То бок яны патрабуюць, ну, як я разумею, подпісу асабіста спадара Лукашэнкі пад гэтым пакетам рэформ. І таму вельмі крытычным становіцца, што будзе напісана ў праграме рэформ, калі яна будзе зацверджана. І ці будзе там тое, аб чым казаў спадар Николюк, гэта краеугольны камень беларускай эканомікі, сістэма размеркавання рэсурсаў, ці будзе змены нейкія ў ёй. Гэта крытычна важна для таго, як будзе далей функцыянаваць эканоміка. Олесь. Ёсць яшчэ, на мою думку, праблема. Недастаткова просто атрымаць там email ці ліст з МВФ, дзе будзе там распісана па пунктах, што нам трэба зрабіць, якія рэформы трэба зрабіць беларускай уладзе. Яшчэ трэба мець людзей, якія змогуць гэта зрабіць і на практыцы. Я, напрыклад, я не ўпэўнены, што ў нас ва ўрадзе ёсць такія людзі, якія могуць гэта зрабіць досыць прафесійна, каб гэта было больш-менш выратавала сітуацыю і людзі не пацярпелі. Я не ведаю, ці ёсць такія людзі. Яшчэ один момант. Глядзіце, што тычыцца поспеху або правалу рэформаў. Трэба цвяроза ацэньваць стан беларускага грамадства. Вось спадар Караткевіч раз за разам дэкляруе, што большасць гатовая да пераменаў. Але якія перамены? Вось спадар Николюк можа пацвердзіць, што грамадства збольшага патэрналісцкае. Вось пакуль гэты бацька добра карміў, ён быў добры. Цяпер ён кепска корміць, таму трэба іншы, але нейкі бацька ці матка хай сабе, але таксама вялікай лыжкай, каб чарпаком налівала. Таму гэта не один год. І трэба працаваць проста. Не бывае адсюда і не будзе ніколі скачка у царства, там, рынку і дэмакратыі. Доўгі шлях у Беларусі, цярністы шлях. Давайте вот про будучыню. У нас вельмі мала часу засталося, але прынамсі па адным адказе яшчэ на пытанне, што будзе пасля? Зразумела, жыццё не заканчваецца 11 кастрычніка, а хутчэй за ўсё самае цікавае пачнецца толькі пасля. Як вы для сябе вызначылі, што там будзе адбывацца і на ўзроўні Расія, Беларусь, і Расія, Еўразвяз, ЗША? Ці будзе нейкі пералом, про які тут вы слова такое згадвалі сёння, Олесь? На мою думку, нас чакаюць бліжэйшыя некалькі гадоў вельмі цікавыя. Таму што, як мы тут шмат гаварылі, будуць рэформы. Яны абавязкова будуць перамены, пасля кожных выбараў штосьці змяняецца ў горшы альбо лепшы бок, але заўсёды такія змены ёсць.
І я бачу небяспеку, бо ми маємо сходнього сусіда, які апошнія гады, ну, скажем так, не заўсёды адэкватна сябе паводзіць, не заўсёды сябе паводзіць згодна з міжнародным правам. І таму я бачу вялікую небяспеку, што Москва, расійскія ўлады, Пуцін захоча больш актыўна ўдзельнічаць у беларускай палітыцы, чым ён ёсць зараз. І гэта можа для нас Але як гэта выглядаць можа? Ну? Можа Я не ведаю, ці ёсць нейкі Яшчэ адна база, дзве базы. ёсць нейкі палітык, які быў бы больш, я не ведаю, выгаднейшы Расіі, чым Лукашенко сёння. Ну, яго можна стварыць. Калі Лукашенко пачне, скажем так, ісці за тым, што яму гаворыць рабіць Захад, той же МВФ, то ён ужо не будзе такім прывабным для Пуціна, магчыма. І, магчыма, у нас з'явіцца не такі там папяровы казак Улаховіч, якога мы лічым так праўладным кандыдатам, так? А можа з'явіцца сапраўдны казак. І хто ведае, чым это для нас скончыцца. Сергей, ваше як бы разуменне, то, што будзе пасля 12 кастрычніка, ведаце, мяне больш цікавіць, ці чакаць нам нейкіх паслабленняў у палітычным сэнсе, у сэнсе, не ведаю, большай свабоды для грамадства. Ці наогул, можа быць, і няма для каго ўжо эту сітуацыю як бы разлагоджваць. Вы понимаете, в чем дело? Мы потихоньку приближаемся к ситуации, которая может быть охарактеризована словами «процесс пошел». Да? Но вот тут все время звучала Россия, и надо четко понимать, пока Россия в том виде, в каком она есть, никаких принципиальных изменений в Беларуси не произойдет. Мы уже не раз видели, как экономика готова была нырнуть. Приезжает Владимир Владимирович, достает там пару миллиардов, и все эти тренды меняют свое направление. Да? И, конечно, имея единственного союзника, Россия в каждой, уже конкретной точке, когда тут катастрофа, будет поддерживать. Проблема в том, что в самой России начинаются те же процессы. Понимаете? Там тоже процесс начинает идти. Ресурсы закончились. Там темпы роста доходов, то есть доходы населения падают еще быстрее, чем у белорусов. Вот. Поэтому мы входим в большую ситуацию неопределенности. Если пойдут на контакты если пойдут на контакты МВФ, надо четко понять, что такое реформа. Вот мы говорим, реформы. Реформа – это расширение пространства свободы, да? Вы кому-то бизнесу даете больше возможностей, государственную власть на региональный уровень опускаете, да? Это смертельно для той системы, в которой мы с вами живем. Смертельно. И сохранение нынешнего положения тоже для нее смертельно. И в этом вот проблема, которую пытается решить Александр Григорьевич. Он идет по лезвию ножа. Сохранять старая смерть, пытаться реформировать смерть, да? И поэтому будут идти колебания в зависимости от массы, в том числе внешних событий. Завтра нефть скакнет вверх, да? И масса вопросов изменится здесь. Другое дело, что нет шансов, что она серьезно скакнет и надолго. Александр. Аптымістычных сцэнараў я не бачу. Па-першае, будзе сітуацыя геапалітычнага шпагату. Калі без брутальнасці пройдуць выбары, то адкрываецца з аднаго боку нейкі шлях у Еўропу, з іншага боку Пуцін, базы, ён, дарэчы, можа перакупіць, дасць крэдыт гэта Еўразійскага фонду стабілізацыі і развіцця, каб Лукашенко не браў заходні крэдыт. Так што вось гэты шпагат геапалітычны. Па-другое, што тычыцца рэформаў, ментальна ўлада да іх не гатова. Будзе працягвацца дэградацыя. Тут пытанне мяжы цярпення беларусаў, але калі нават уявіць, што цярпенне лопне і нейкі варыянт плошчы, то згадаем Украіну, дзе былі два майданы, і мы бачым, што цяпер, на жаль, таксама няма цудадзейнага нейкага прарыву Украіны ў Еўропу. Вельмі цяжкі шлях будзе. Дмітрий, ці прымусіла сітуацыя, ці прымусіць хутчэй Александр Лукашенко пайсці на эту лібералізацыю? Ці ўсё, што тое 20-гадовы шлейф, который за ім цягнецца, ён можа адным махам абрубіць? Ці вы верыце асабіста? Не ўпэўнен і хутчэй сумняваюся. Ну, па-першае, калі радыкальна змяняць палітыку, нават не палітыку, а ўсю эканамічную сістэму, ну, гэта фактычна азначае выйсці да народа і сказаць: шаноўныя, прабачце, але ж 20 гадоў штосьці ішло не так. Сёння ўсё будзе па-новаму. Гэта трэба вызнаць свае памылкі папярэднія. Таму, хутчэй за ўсё, радыкальных нейкіх зменаў не будзе. Але, улічваючы тое, што сказалі спадары Класкоўскі, Нікалюк, тое, што фактар Расіі, ён так
будзе уплываць даволі значна і што у Расіі самой скарачаецца эканамічны рост і фінансаваць беларускую эканоміку яе магчымасці скарачаюцца. Безумоўна, гэта таксама будзе уплываць і, як мне падаецца, гэта на бліжэйшыя 2-3 гады стварае такую сітуацыю магчымасці працягваць гэты гандаль, яка класкоўскі геапалітычны шпагат, і чакаць, што будзе далей. Таму маё уяўленне, як я бачу бліжэйшыя 2-3 гады, пакуль Расія зможа існаваць в такім рэжыме, якім яна існуе, гэта будзе павольная стагнацыя. Вось в 2 словах, павольная стагнацыя ў Беларусі з чаканням, якую лепей выбраць пазіцыю, якую лепей выбраць напрамак далей. Наш час скончыўся. Вялікі дзякуй за ўдзел. Я прашу публіку падзякаваць, таксама паапладзіраваць нашим экспертам. Я нагадаю, што сёння ў нашай студыі былі Алесь Пілецкі, Зміцер Крук, Александр Класкоўскі і Сергей Нікалюк. А для вас сёння працавалі ў студыі я, Дмітрий Гурневіч, мой калега Павел Мажэйка. Выглядзелі апошні завяршаючую частку цыкла перадвыбарчых дэбатаў на Белсаце. Дзякуй за то, што вы былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся разам з Белсатам.